Мы былі в Афінах. Мне тады напісаў, дарэчы, Пратасевіч: слухай, я тут на адпачынку, магу вас паздымаць. Я кажу: да, супер, потому что у нас не было фотографа тады з намі. Ну і пасля мы летім звычайным рэйсам. У нас быў рейс, по-моему, праз Прагу, калі я не памыляюся. Афіны, Прага, Прага, Вільня. У моменце, калі самалёт разганяецца, ужо ідзе на разгон, резка пілот б'е по тармазам, і все, і спыняецца рейс. Пасля мы там вызначылі, што зламаўся, калі не памыляюся, альтиметр, і здымаюць іх з рэйс. І тут трэба, цэлую трэба рабіць працэдуру новую, потому што мы падаўжаем тады на дзень знаходжання у Афінах. То бок мы тут пачынаем глядзець, якія варыянты, і у выніку, такое самае хуткае, самае проставае рашэнне было паляцець з Афіны ў Вільню. Вось, і таму, колькі это вось хутка выбіралася, мы взяли гэты рэйс, то бок ён не планаваўся першапачаткова. І калі мы летелі, сапраўды мы прылеталі над Беларусю, і там быў такі момант, я помню, мы сидзелі якраз побач са Святланай Ціханаўскай, і мне на тэлефон прыходзіць паведамленне па-літоўску: Теле2 вітае вас у Беларусі. І мы якраз на пасадку плюс-мінус стымся, я показываю Святлане, кажу: глядзі, тут прикалывается телефон, кажа, што мы зараз у Беларусі. Вось, і мы прилеталі, посмеялись, это было за тыдзень. Мы сели, все ок. Роўна праз тыдзень гэтым же рэйсам летеў Пратасевіч, вось гэтым же маршрутам. І вось у гэты момант, калі я прыкладна показываў, што нас вітаюць Беларусі, тады самалёт пачалі садзіць.